Добрый дзень усім добрым людзям. Вось маю ў руках такую скрынку. Бачыце, Фокс. Гэта ліст такі хітры. Вельмі такая цікавая скрынка. Што ж там усярэдзіне цікава знаходзіцца? Вось тут нешта напісана на иностранных языках, што яе трэба утылізаваць, тое-сёе. Вось тут у нас нешта таксама напісана, таксама на розных замежных мовах. І гэта нешта важнае, таму што яны нам падкрэсліваюць знакам такім. І тут напісана нешта пра хуткасць, прычым про. А што насамрэч у гэтай скрынкі, мы зараз з вамі даведаемся, калі пацягнем вось за такую. О, гэта шлем амаль македонскага. Там зверху такая мягкая штуковина, каб ён не скакаў, не падрапаўся. Так, пакуль паглядзім упакоўку, што тут ёсць. Тут таксама такая мягкая штука. І вось да яго папера, запасныя нейкія прылады. І паглядзім сам гэты шлем. Зразумела, гэта для ровара. Такі бліскучы, такі прыгожы. Там вось у нас пазначанне тое, што гэта тут нейкая сістэма адмысловая. Ну ўсё. О, а тут ліс намалёван. І з гэтага боку. Што ён адметны, у яго ёсць казырок ад сонца. У меня есть досвед езды на велосипеде, калі вельмі доўга едзеш, і калі сонца свеціць, ну, вельмі непрыемна. Нават калі ты ў шлеме, прыходзілася адзяваць такія акуляры сонцаахоўныя. А тут вось такі цуда-казарочак, які можна рэгуляваць тое-сёе. Што ж тут яшчэ адбітнага? Адбітнага тое, што тут, па-першае, глядзіце, які тут замочак. Каб яго расцягнуць, трэба так у бок. Хоп, ён расцягнуўся. Але зашпіліць. Тут, па-першае, магніт стаіць. Можна вось так, хоп, все. Ён зашпіліўся. А адшпіліць, проста сунуць у бок, што вельмі добра. Тут таксама якасныя рэгуліроўкі. Усюды бачна, што гэта фірмовая рэч. Яна каштуе. Абышлася нам амаль у $200. Але бяспека руху – гэта жыццё. Ззаду, уже звычайна для ўсіх звыкла, як у сварных масках, тут можна падганяць пад свой памер, калі скручваеш. Але яшчэ, чым яна адметна, гэта каска, што тут спецыяльная сістэма, такая она незалежная, як бы кожух, маска ў маске, што ли там, то есть прыціскаецца да галавы вось такімі штукамі мягкімі да галавы, а сама каска она незалежная. Па-сапраўднаму павінна смягчыць, не прывядзі Гасподзь, які моцны удар. Як і ў будаўнічых касках якасных, там таксама оно незалежна. І вось гэтыя рэчы, зразумела, што калі чалавек едзе, і ён пацее, галава, вось у камплекце ідуць такія зменныя штуковіны, якія можна памыць і зноў выкарыстоўваць. Яны тут неяк... ну на ліпучках. Вось яно. Калі пацягнуць, яно ўсё гэта здымаецца, і можна зрабіць сабе прафілактыку. Вось тут адмысловы матэрыял, усё распісана. Усюды бачна, што гэта вельмі якасная рэч. Ну, $200 за каску. Так. Усюды бренды. У нас, на жаль, у Беларусі не набыць такіх рэчай, таму прыходзіцца замаўляць. Разгарнуў інструкцыю. Вось такая прастыня. Паглядзіце, калі ласка. На ўвесь стол, на розных мовах. Шукаем беларускую. Шмат моваў. На жаль, ні беларускай, ні украінскай няма.
Таму будзем якую мову вучыць чытаць? Польску. Нашых братоў палякаў. Што тут яны нам распавядуць? І вытворцы нам кажуць, па-першае, не папярэджваюць, як яго трэба берагчы, як за ім ухажваць, як рэгуляваць размер ды пасадку на сваю галаву. Ну і кажуць пра гарантыю, гэта важна. Пра гарантыю і пра тое, што гэты шлем ён не бясконцы. Яго тэрмін працы гарантыйны 5 гадоў. 5 гадоў. Таму гэта не на ўсё жыццё. Все, усім усяго найлепшага, беражыце сябе і сваю галаву, ну і будьце прыгожымі за рулём сваіх ровараў. Пакуль.